Я думаю, што у тым ліку КДБ гэта былі тыя людзі церцелі, у тым ліку, хто прасоўваў Ціханаўскага як меншае зол у іх разуменні. Таму што не таму, што ён адзін з самых галоўных ворагаў, да, і гэта было такое какое-то фраза, якая вітала заўсёды ў паветры, а таму што проста ім сказалі, што как бы за тыя умовы, за прыезд дэлегацыі, за камунікацыю как бы прыйдзецца выпусціць людзей, і яны былі на гэта гатовы, і ім у тым ліку сказалі, што гэта павінны быць людзі высокага звена. Ну я гэта так бачу. І выбіраючы з тых, каго яны маглі бы таксама прапанаваць, то бок амерыканскі бок прапанаваў свае кандыдатуры, у тым ліку я ўпэўнена Сергея Ціханаўскага. І беларускі бок прапанаваў свае кандыдатуры. І я думаю, што калі яны абіралі гэтых людзей, Сергей гэта был той узровень, які яны все-таки лічылі, як сказал Сергей, які будзе працаваць на раскол, што ведаючы, што ён Мгм. досыць амбітны, громкі, такой быў заўсёды канфліктны, но мне так казалася раней, да, калі я глядзела і стрімы і сачыла за Сергеем, што гэта таксама можа не спрасаваць на аб'яднанне. А Мгм. допустим, бы яны выпусціць Машу ці Калеснікова, я маю на ўвазе, ці Віктара Бабарыка, ну гэтыя людзі у іх вачах, мне здаецца, у шматлікіх вачах больш выглядаюць як тыя людзі, якія маглі бы падняць Мгм. людзей, надзею і спрацаваць з такім патэнцыялам на аб'яднанне.